Дзень добры. Вітанкі, вітанкі. Так, зараз паглядзім, ці працуе ўся наша халера. Алло, алло. О, божухна. Вы паглядзіце, як яно выглядае, якія промні ранішнія б'юць фактычна са скалы. Якая ж прыгожанькая гульня. Так, гэта працуе. Гэта працуе. Яшчэ мы праверым ось гэта. І ўсё. І можна пакрысе пачынаць. Як вы маглі заўважыць па назве стрыму, мы набліжаемся да фіналу гульні і сёння будзем яе дабіваць. Дабіваць будзем, ну, вядома, закрываючы, выконваючы, здаючы амаль што ўсе магчымыя квесты. Мы хіба што, не ведаю, магчыма, не дазбярэм грыбы, таму што, ну, гэта нязручная лухта, трэба швэндацца, чакаць начы, шукаць тыя грыбы ў пэўных месцах. Магчыма, іх не дазбярэм, але магчыма дазбярэм. А ўсе астатнія квесты дакладна зробім. Так, у нас тут пачынаецца дзень, скончылася ноч, таму можна прыбраць наш бясконцы ліхтарык. Мінулы раз мы атрымалі дуже-дуже файную халеру. Ліхтарык, які літаральна бясконцы. Так, штосьці мне загучна. Трошкі прыбяру. Так. А пачнем мы сённяшнія прыгоды з пошука урн. Не хочу я глядзець кнігу. Я не пісьменны міс. Я прыблізна памятаю, дзе што расце, дзе можна знайсці тыя грыбы, што мне засталося знайсці. Таму ўсё добра. Вітанкі в рыск. Так. Нам трэба пайсці, ось, трэба ось гэтую халеру абысці. Мы зараз будзем шукаць урны. Гэта да халеры складаная задача, таму што мы знайшлі амаль што ўсе. Нам не хапае, дзе там, не то. От яшчэ жукоў трэба дазнайсці. Не то. Во. Одну Дуинланд и две Хайфа. Каб не асабліва тупіць, у мяне ёсць пад рукой, ось літаральна тут побач, гайд. Не тое, каб я збіраюсь туды надта зазіраць, але няхай усё ж такі будзе пад рукой. Дзесьці ось тутака. Не ось тутака, у іншым месцы. Мы прапусцілі урну. І зараз будзем яе шукаць. Дзесьці на пераходзе. Ля, тут трошки цёмненько, таму возьмем наш клёвенький ліхтарик. Гэта бераг зноўку. Ага, то бок, магчыма, гэта быў пераход з катакомб. Окей. У гэтым выпадку вяртаемся. Бяжым у цемры, зазіраем. Пачакайце.
Якая прыгожая вода. Так, гэта не праход. То бок будзем пачынаць стрым з размінкі, будзем швэндацца ў пошуках усялякага прапушчанага дробнага. А потым, калі ўсё гэта дазбярэм і аддадзім, тады ўжо пойдзем здаваць, рабіць апошні, самы апошні, найапошнейшы квест. Так, туды скокаць не трэба. Ну не трэба мяне чапаць. Ну шо ты хочаш? Шо ты хочаш? Да бяры чыз. Я яго спецыяльна для цябе і трымаю. Так. Дзе у нас там праход? Ось фактычна тутака. Дзень добрый. Гэта галоўны выхад. Так, чекайте. Пойдем не сюды. Ты меня не бачишь. Я кажу, не бачишь. Да шо вы от меня хочете? Нема у меня зброі. Я б, вядома, не адмовіўся, але у мяне сапраўды няма зброі. Фактычна гэта ў нас чысцюткі, максімальна файны, максімальна абсалютны стэлс. Таму што ў нас сапраўды няма зброі амаль што цалкам. Ну, то бок ёсць нейкія кастылі, накшталт тых жа шышак і бутэлек, але гэта літаральна кастылі. Так, ось зараз трэба быць уважлівымі. Па-першае, сюды можна залезці? Вау, сюды можна залезці? Не, туды мы, вядома, скокаць не будзем. Мы будзем скокаць, але не туды. Мы будзем скокаць дзесьці ось сюды. Калі я не памыляюся... Во, бачите? Бачите, урна. Оба. О, яна. Хе-хе-хе. І у нас засталося яшчэ па адной кожнага віду. Калі застаецца чагосьці па адной, гэта ось адразу максімальна цяжка знайсці. Таму што ні халеры незручна. Так. Вось як яно перасякаецца, ні халеры сябе. Прышпільна. Так. Чытер. Ну, вядома, чытер. Я б мог іх мануальна шукаць, але, ну, тады мы сёння не скончылі. Так, гэту мы знаходзілі, гэту знаходзілі, гэту знаходзілі. Ну, карацей, зараз нам трэба ў катакомбу. Все астатнія выключна ў катакомбах. Опа! Myers_Gorgers the Provodes eats Nostrum 3 Misha Pabugat.
Вітанкі, дзякуй за рэйдзік. А мы тут бегаем нашай стэлсавай мышшу у пошуках прыгод. Зараз ідзем у катакомбы. Вось яны, дарэчы. Так. Цяпер глядзім уважліва. Трэба будзе абшарыць літаральна ўсё. Спачатку мы спусцімся на ніжэйшы ўзровень. Там, дзе мы размаўлялі з сарокай. Вітанкі, вітанкі. Хай. У нас тут адбываецца хорар трошачкі. Вось зараз мы залезем у дамавіну захавацца. Піск чутны. Алло, алло. Ну, шчыра кажучы, не ведаю. Зараз пачакайце. А, нармалёва ўсё. Ну, людзі кажуць, што на тваім баку праблема рэзка. Магчыма, гэта вось проста гэтак рэагуе галава на тое, што вось у нас тут мыш бегае. Просто аўтаматычна дадаецца піск. Ну я ж кажу, гэта можа быць проста гэткая аўтаматыка. Так, мы тут, дарэчы, не забілі яшчэ одну халеру. Зараз я вам прадэманструю, чаму гэтая гульня піпец які хорар. Таму што вось уяўляеце, ідзеш такі па падзямеллю. Тут все зяе, зіхаціць, утульніка, прышпільніка. Ідзеш сабе такі... О! Капец. Дарэчы, ён нас амаль што забіў. Скотыняка. Трэба хуценька паесці. Вітанкі. Вітанкі, дзед Максім. Як у сябе там справы у гэтым годзе? Фух, дабілі. Просто каб закрыць пытанне. Ля, глядзіце, яшчэ капкан нейкі не раззброены, не халеры сабе. Блин. Выкінуў шишку. Прышпільна. Мышу увогуле добра быць. Нашмат больш прыемна, чым Homo sapiensам. Так, уважліва глядзім. Магчыма, дзесьці менавіта тутака мы прапусцілі неабходную нам халеру. Ага. Ну, здароўя жонцы няхай ачуньвае, таму што падчас святаў гэта хварыць максімальна непрыемна. Лепш такога не рабіць. Так. Вось, тут мы прыйшлі ў Грэйт Холл. Велічэзную халеру. Зараз мы пойдзем на ніжні ўзровень. Там мы ў мінулы раз хоч і ўсё перавяралі некалькі разоў, але ўсё ж такі, відаць, прапусцілі адну гэтую самую урну. Мы тут таксама пакрысе вось
Зранку я даеў апошнія дранікі, потым я такі трэба захавацца, дарэчы. Потым я ось менавіта зараз зрабіў пюрэшкі і з гэтай пюрэшкі даеў рэшткі леташняга крабавага салату. Таму я зараз наеўшыся, сыты, давольны. З велічэзным задавальненнем зараз будзем дабіваць гульню, а потым... Вау! Не патрапіў, пойдзем спаць. Дранікі, у мяне дранікі, як заўжды. Што на менш 2 відаў былі. Ну, то бок, часцей больш, чым 2, але у гэтым разам было 2 толькі. Оп. Яшчэ трэба будзе зрабіць дранікавы торт. Я звычайна раблю дранікавы торт сабе на дзень нараджэння. Вось, глядзіце, ну яна літаральна там ляжыць, нас чакае, чаму мы яе не заўважылі, божухна. Капец. Дык вось, я раблю сабе дранікавы торт, але ось у мінулым годзе штосьці паляніўся і не зарабіў. Таму ў гэтым годзе дакладна абавязкова трэба будзе зрабіць. Тут, калі я не памыляюся, больш урнаў няма. Ну, яка ж прыгожая катакомба, халера. Прыгажосць. Так. І якую менавіта мы ўжо сабралі цалкам? Вось, Дунлан мы сабралі всю, яшчэ застаўся Хайс. Так. Трэба яшчэ раз будзе пераправерыць ля тых чарвякоў, дзе мы былі толькі што. Всё ж таки, відаць, мы менавіта там згубілі одну урну апошнюю. А дзе драбіна? Вось навошта я гэтыя дзверы падчыняў? Цяпер незручна шукаць. Вось яна. Ну, мы калегі. Надта пасябраваць пакуль што не паспелі, таму што яшчэ не пазнаёміліся РЛ, але добрыя знаёмыя калегі. Вось аднойчы паедзем у Беласток. Тады і залічыцца за сяброўства. Просто дзед Максим таксама стрымер. Так. Не, так торт гэта ж такая рэч, якую ўсе робяць сваім асабістым асаблівым чынам. Таму 2 аднолькавых дранікавых тартоў увогуле не можа быць. То бок аўтаматычна ніхто не можа ведаць, які на смак мой дранікавы торт, таму што яго пакуль што не каштаваў. Так, уважліва аглядаем мясцовасць. Ну, будзе нашмат прыемней, калі будзе выкарыстоўвацца беларуская.
Ну, ці украінская, вядома. Уважліва трэба глядзець яшчэ раз ось тутака. Дарэчы, чамусьці гэты грыб прыпыніў свае выпарэнні атрутныя. Цікава. Так, гэта у нас меч, гэта у нас капканы. Оп-оп-оп. Не, гэта не яно. Холера, апошняя урна засталася. Ну, ось тады ёю і фігар. Гэта ж фактычна украінская. Так, гэта мы куды ідзем? Не, гэта мы ўжо занадта далёка прайшлі. Так, мусіць варта скарыстацца нашай шпорай. Так. Глядзім. Гэта мы знайшлі толькі што. Гэта мы знаходзілі раней. Гэта мы... А гэта мы, дарэчы, магчыма, не знаходзілі. Зараз туды збегаем. Тут і тут. Так. Ох. Не, тут мы знаходзілі урну, я памятаю, таму што мы падбягалі да вось гэтага жэўжыка, які стаіць. Прыгожанькі, дарэчы. То бок зараз нам трэба вяртацца. І тут дзесьці мы таксама знаходзілі. Вось ля вось гэтых жэўжыкаў тут стаяла дзесьці ось тутака. І зараз яшчэ паглядзім. Так. Трэба спусціцца вось леваруч у ніжні кут. Найбольш складаную, там, дзе трэба скакаць, мы забралі. Не з першага разу, вядома. Шмат спатрэбілася спроб, але забралі. Во, ось дзесьці тутака яшчэ кажуць. Можа быць. Не, відаць, тут мы таксама забралі. А, ну так, мы у божухна, я зноўку захрас. Ай-яй-яй. Потрапілі ў анамалію. Во, вось тутака была. Вось літаральна тутака. Мы яе забралі. Цікава. Будзем шукаць, пакуль не знойдзем. Нават не думайце, што мы опусцім мыфыныя лапкі. Халера, ён все яшчэ адкрыты. Дзе тут? Скатыняка. Як я зразумеў, для таго, каб гэтыя грыбы адключыліся, іх трэба залутаць. Во, вось бачыце, знікла. Хе-хе, кайфы. Так, ну там мы дакладна забралі. Зараз мы залезем у дамавіну, захаваемся.
і пераправерым. Можа я там таксама памер і таму не захапіў. Так. Вон там ён ляжаў. Не, бачыце, нічога няма. Капец, я скокаю як супермен. Хе-хе-хе. Амаль што лётаю над безданню. Так. Окей. Тут няма. Дакладна няма? Дакладна няма. А калі туды залезці, то можна захрасці. Таму вяртаемся у тыя халер калідоры, дзе былі чарвякі. Не, катакомбы мне падабаюцца. Тут, па-перша, утульна, да халеры светла. І прыгожа дуже выглядае, то бок я ўжо тут адчуваю сябе як дома. Так, возьмем свечку, каб святло больш было упэўненае, каб нічога не мільгаціла. Абшукваем усе куты. Тут трэба быць асцярожнымі, таму што лёгка можна захраснуць. Божухна! Ой, вось яна, вось яна, вось! Нарэшце, божухна! Все собрали. Зараз мы бяжым да Дунлан. І, як я разумею, мы зараз атрымаем апошні сет. Фактычна гэта броня, апошні сет броні. А менавіта даспехі Дунлан. Ну так, я максимально нагадаваны, максимально расслаблены, таму у мяне уважлівасці аніякай. На усялякі выпадак захаваемся. І ідзем да нашага прывіда. Добрага вечару. Так, я абяцаў, што вярнуся, ось я вярнуўся. Фінальны сакрэт. Вітанкі, пані Тацяна, дзякую за фолоу. Не будзем надта распавядаць лішняга. Так. І мы атрымалі божухна, вы паглядзіце, якія даспехі. І гэта, як я разумею, зараз у нас будзе ўвесь камплект. Выбачаюся, я не туды клацнуў. Все собрали. Залуталі нябожчыка. Зараз будзем глядзець, як яно выглядае. Вось тут дастаткова светла. Так. О, вы паглядзіце, якое яно прыгожанькае. О. Ну, гэта літаральна Skyrim, літаральна нейкі
Гэтыя самыя две мерзкія. Я ведаю, што яна яго забіла, але я вось не стаў аб гэтым распавядаць, каб прывіду было трошки лягчэй. О, гэта даспехі, у якіх мы можам бегаць. Але ж грымяць халера просто піпец як. Зараз мы будзем вяртацца на зямлю і перавяраць, дарэчы, стэлс. Ну, стэлс у іх можна рабіць. Зараз будзем перавяраць, ці будуць рэагаваць мясцовыя гварды на гэты камплект адзення. Таму што будзе прыемна, калі раптам ён выявіцца больш зручным, чым тыя даспехі, якія носім мы. Да зараз паглядзім. Калі ўсё пойдзе як трэба, то гэта будзе сумяшчэнне сацыяльнага стэлсу і стэлсу класічнага. Так. Алло. О, шикарняк. Не рэагуюць. І пры гэтым даспехі лёгкія, і таму можна нават скакаць у іх. Ляпата. Пек. Што нам яшчэ засталося? Нам засталося яшчэ не той каб шмат. Нам трэба дазбіраць жукоў. Нам засталося яшчэ 3 жука. І потым пойдзем збіраць грыбы. Дарэчы, у нас зараз сядае сонца, і можна будзе пайсці збіраць начныя грыбочки. Оп. Жук. Ой, зваліліся. Опа. Калі я не памыляюся, дзесьці тутака яшчэ вось там мы, дзе мы знаходзілі гэта самае частку рэйнджерскіх даспехаў. А як туды заскочыць? Не так. Але заўважце, мы выпалі з другого паверху, нягледзячы на гэта, нам нічога не было. Таму што гэтыя даспехі нас абараняюць ад пашкоджанняў. Так. Але вышыня скоку ўсё ж такі лімітавана, дарэчы. Таму што я не магу даскочу. Всё. Так, нічога не бачна. Калі я не памыляюся, дзесьці тут така яшчэ выйдзе жук. Во. Яшчэ застаўся адзін. Так, ну як заўжды, калі застаецца адзін, яго максімальна цяжка шукаць, таму звернемся да нашай шпаргалкі. Шпоры. Мы яшчэ сустрэнем нашага сіласа, і таму дакладна трэба яму вярнуць усіх яго жукоў, якіх мы выпусцілі.
Так, грибочки. Во, пошли жуки. Гэтага мы знаходзілі. А, во. Вось гэта мы хутчэй за ўсё зараз трымаем. Оп. Вечар добрый. Паглядзіце, якія ў мяне фашынабельныя даспехі. День добрый. Чуете? Яго чутно, але дзе? Вітаначки, Гоман Лайф. Ну, магчыма, я штосьці наблытаў, гэтага жука я ўжо забраў. Вітанкі! Вітанкі, раля! Дзякуй за рэйдзік. А шо, вы скончылі сёння вампірскую халеру? Вітанкі арыгана! Адразу залетела піламанка. У нас сёння фінальная... Во, і у нас таксама сёння фінальная серыя. Мы будзем дабіваць вось гэта прыгважунчыка, які чухае сваю сраку. О! Хе-хе. І мышыная гульня таксама будзе пройдзена до конца. Вітанкі, Нернурэм. Мы, пакуль вас не было, здабылі супер даспехі легендарныя Дуиндлен. Выглядаем як двемерскі прынц. Дуже падабаецца. Архаічна выглядаюць. І зараз мы шукаем апошняга халера жука. Ужо трошки карыстаемся падказкамі. Але гэта не сорамна. Так, ледзь не паляцеў уніз. Сілас, ён збег з турмы і нідзе паабяцала, што мы яшчэ яго сустрэнем. Мы ў гэткім строі стэлсім пад, зноў ж такі, гэта самага гварда. Просто што гварда, ну, відаць, з срэбнай лыжкай у роце нарадзіўшагася, бо пантовыя даспехі атрымаў. І дарэчы, нас жа ж павысілі, камандор нас назначыў сержантам, таму у нас ось адпаведныя крутыя даспехі. Все слушно, карацей. Так. Паглядзім усё ж такі адказкі. Магчыма, вось гэтага жука мы ўжо здабылі. Тады трэба зазірнуць. Тут побач ёсць яшчэ одно месца, дзе яны могуць быць. Чуеце? Что, сверху? Вось ён. Все. Собрали ўсіх. Гэты квест таксама ўсё. Так, давайте перавяраць наши квесты. Гэта у нас сюжэтны. Зараз мы пойдзем на бераг гулькацца з выбухоўкай.
Во, яшчэ грибочки засталіся. Зараз у нас ноч. Зараз ідэальны час, каб пайсці гэтым пазаймацца. Дарэчы, давайте паглядзім, якія нам дае бонусы гэтая броня. Ну, гэтая броня нам дае моцную абарону ад фізічнага і ад вагню. Ну, то бок тыповыя даспехі. Божухна, як ён грыміць. Зазірнем сюды. Наберем свечак. І пойдзем у грыбы. Пойдзем у грыбы. Нам застаўся яшчэ 2 начных грыбочка і 1 дзённы. Гэта у нас уже ёсць. Зноўку гераічная музыка, таму што мы збіраем грыбочки. Гэта даволі гераічна. Вось. Вось у гэтым месцы дзесьці ось тутака. Я дакладна памятаю, што растуць неабходныя нам грыбы. Але, магчыма, гэтай ноччу яны яшчэ не выраслі. Ну, проста ў мінулы раз у гэтым месцы я аж 2 знайшоў. Ну, справядліва. Калі займаешься хатнімі справамі, то лепш займацца эпічна. Так. Все слушно. Гэты гриб у нас ёсць. Возьмем все ж таки святло нейкае. Гэты ліхтарык нібыта бясконцы, то бок зручны, але халера ён адцягвае увагу тым, што ён ось такое полымя дае, якое моцна разлятаецца. І плюс ён значна слабейшы. Але прыгоженька. Во, яшчэ адзін. Яшчэ адзін. Апошні начны грыбочак. Мы шукаем штосьці там крывавае. Ну, бач, знайшлі. То бок і час таксама той, що треба. Не, гэта не тое, що трэба, але таксама возьмем. Так, тут мы уже былі, сюды тыркаліся. Начное ціхае паляванне на грыбы. Дарэчы, назва ціхае паляванне максімальна дакладная. Таму што, як і ў звычайным паляванні, грыбы могуць вас забіць. Гэтак жа, як вы можете забіць грыбы. Так. О, гэта дзённы. У сэнсе, а як мы дзённы знайшлі ўначы? І гэта, дарэчы, быў апошні дзённы, які нам патрэбен быў. Мы закрылі дзённыя. Ціхае паляванне, а я як сказаў.
Ну, дарэчы, так, мы да халеры гучныя. Уначы, асабліва ў пячорах, гэта адчуваецца максімальна эпічна, таму што мы брэмцаем вось гэтым усім. Асабліва, калі бяжым. Так, ну тут мы, здаецца, ўсё сабралі, што маглі. Божух, ну вы паслухайце, як яно гучыць у пячоры. Стелс. Стелс. У пячоры просто яшчэ рэха дадаецца, і яно просто люта б'е. Нам застаўся літаральна апошні грыбочак. Найапошнейшы. Мы шукаем штосьці там крывавае. Гэта мы чапаць не будзем. О! Все. Віншую, шановне господарство. Ой, Арыгана, я толькі што даеў салацік, таму штосьці зялёнае будзе складана жерці. Все. Вяртаемся да Фауста. Не, там нават не крывавы. Там, калі не памыляюся, было бруд. А бруд гэта самае. Як-то яго. Рот. Неяк так. Оба! Стелс-тактики. Ось тут збіраюцца прыпыніць жыццядзейнасць Сіласа. Але ён, дзякуючы нам, збег, і ўсё будзе добра. Дзякуй за ўзнагароду. Так. Дзе ў нас уваход? Пойдзем вось гэтым шляхом. Тут у нас яшчэ трошки хорору мясцовага, таму што тут плаваюць п'яўкі. Але яна паплыла ў іншы бок, таму мы ў бяспецы. Вы просто паглядзіце, якія тут зялёныя вільготныя камяні. Ну гэта ж просто шыкоўна. Ну можа быць. Так ці інакш, гаспадар Фауст. Всё зроблена. Нам далі нейкі пірог? Окей. Ну, на смак як попіл. Нічога. Ты що, нас отруціць збірайся? Що за пірог? Ён павысіў нам стаміну і здароўе. Ну, то таксама добра. В сэнсе, а што з намі здарылася?
Що з нами здарилося? Мені здається, ці наші вуші стали нашмат буйней. Так, сапраўды, наши вуши павялічыліся. Божухна. Не халеры грыбочки пайшлі. Не, гэта ад грыбочкаў. Ён, як узнагароду за то, што мы назбіралі грыбочкаў, даў нам гэта самага пірог, які з гэтых грыбочкаў зроблены і прыгатаваны. І у нас павысіліся стаміна, здароўе і вушы. Ну, тушкан, тушкан. Не, ну нормалёва, нормалёва. Мне падабаецца. Так, тут мы ўсё выканалі. Глядзім. Фаталія, сілас, фаталія, густа, густа, фаталія, густа, фаталія і сюжэтны. Так, так, усё добра. Слых, можа, і палепшыўся, дарэчы. Дарэчы, у нас ж ёсць гэты самы абілка. Божухна. Аномалія, аномалія, отпусти. Отпусти. Ау, холера. Каналізацыйная аномалія. Нас трошки пагрызлі. Дарэчы, так, маглі і вушы это самае. У сэнсе адкаціць. Гэта наша ўзнагароду за тое, што мы прайшлі квест. Таму няхай гэтак і застаецца. Мы зжарэм жа зараз штосьці зялёнае. Дарэчы, з зялёнага у нас засталіся толькі зялёныя жукі. І пойдзем шукаць густы і фаталі. Так, не захрасаем. Ну так, цыбулевыя жукі, это добра. Дарэчы, з улікам таго, як тут прапрацаваны ўсялякія дробязі, я не здзіўлюся, калі вось нашыя дахлеры файненькія вушы, якія яшчэ на свет вось гэтак ззяюць. Мясцовыя жыхары гэта могуць заўважыць і нават пракаментаваць. Так, куды я пабег? Трошки не ў той бок. Давайте захаваемся. І пойдзем на бераг. Тут у нас хутка скончыцца ноч. Пакуль мы дойдзем, ужо будзе все окей. Так, як нам будзе бліжэй? Пошли сюда. Божухна, якія вушы. Гучна бяжым у цемры. Нарэшце выйшлі з пячоры. Ну. Дык вось. Магчыма, гэта сапраўды дае пэўныя бонусы, таму што ў нас ёсць абілка.
калі мы прыгінаемся, мы бачым візуалізацыю гукаў. То бок, калі побач крочыць які-небудзь гварт, мы гэта не толькі чуем, але яшчэ і бачым вачыма. Ось, дарэчы, абсалютна не іранічна, магчыма, яно таксама будзе ўплываць на пашкоджанні пры падзенні. Абсалютна не іранічна. А што тут робіць наш каваль? Алло? О, я казаў! Яны заўважылі, што ў нас вушы трошкі павялічыліся. Гульня прапрацаваная просто невялічкая, камерная, і таму вось яны у іх атрымалася зрабіць супер утульна, супер прапрацавана ва ўсялякія дробязі, распёрла аж піпец. А що ти тут робиш? Карацей, ён таксама просто любіць швендацца ўначы. Так. Зараз мы пойдзем. Па-першае, сустрэнемся з нашымі жэўлікамі. Куды я скочыў? Дзе я? Все нормалёво. Мы ідзем на сустрэчу з Гюста і Фатале. Здаваць ім усе квесты. Пасля чаго вось якраз будзе дзень, і мы будзем рабіць сюжэтны квест. Божухна, як тут все заблытана. Вось, наўпрост. Во. Напужаліся? Я спецыяльна падышоў. Дарэчы, боляча яны хапаюць за сраку. Казалі, дзесьці тутака у руінах яны мусіць быць. Мабыць, вось у гэтых руінах, халера. Дарэчы, тут можна па скалах лазіць амаль што як у Скайрыме. Так, я зноўку заблукаў. Вось. У слушным напрамку гляджу. Недаскоквае. Напрамак слушны, але не слушны шлях. Так, не сюды. Нам трэба вышэй. Караскаемся.
Да божухна, сюды таксама нельга. Але ж схаваліся. Зноўку пячоры. О. Паляцелі. Я забыўся пра гэты ліфт. А ў мяне шышкі скончыліся. Таму няхай жыве. Так. Алло. Где вы там? Во, вось гэтым шляхом ідзем трошки вниз. В сэнсе. Мне здавалось, яны мусяць быць тут. А чаму іх тут няма? Дзякуй за фоллоу. 500U1. 530. Так, это хтосьці з наших. Мабуть, хтосьці з ціўтарскіх. Але такі нікнейм я не пазнаю. Кажы, хто ты. Пароль. В сэнсе напалі ў пячоры. Ніхто на нас не нападаў. Берасцянкі. На мае стрымы патрапіць зараз дуже проста, таму што я намагаюся стрыміць штодня. Таму гэта без праблем. Адзінае, што вось для людзей з Беларусі яно атрымліваецца трошки позна. Для людзей з Амерыкі трошки рано. Так, прыбярэм гэты ліхтарык. Ну гэта нармалёва. Все разумеюць. Дарослае жыццё, праца. Так. Дарэчы, вось гэтыя крабы, пра іх быў пэўны артыкул, пра іх яны прышпільна выглядаюць, але трошки не раскрытая тэма. Ён нават нас ані разу не атакаваў. І мы бачылі толькі аднаго. Гэта паважана ўсё адно. Нават калі зашмат вольнага часу, ўсё адно праз пракрастынацыю, праз ось гэты дурны час, які мы жывем, лёгка можна прапусціць што заўгодна. Так.
не даюць. Ён да халеры бронированы, і адзіная наша зброя, а адзіная наша зброя, я нагадаю, гэта бутэлькі, і наша адзіная зброя яго аніяк не прабівае. Не, адсюль яны ўжо збеглі. Але куды? По берегу мы прашвэндаліся, і не знайшлі. Ну, пайшлі яшчэ раз. Так, я бачу «Зорные войны», другая частка. «Клоновые войны». Трэба будзе паглядзець. Я дакладна памятаю, што мне другая частка ў свой час дуже спадабалася. Таму што ў другой частцы там пачаліся такія шырокамаштабныя баявыя дзеянні, якія, ну, яны, вядома, зробленыя камп'ютарнай графікай, але ўсё ж такі фактычна яны былі нашмат больш маштабныя, чым то было ў класічных зорных войнах. Таму што там яно рабілось натуральным чынам, і таму былі пэўныя абмежаванні. А тут такая ось даволі эпічна яно выглядала, максімальна прыемна. Таму я абавязкова пагляджу. Ось я чытаў, што ў гэтых самых на захадзе не надта любяць новую трылогію. Праз тое, што яна надта слабей за класічныя 3 фільмы. Тым не менш, у мяне ўспаміны аб ёй выключна добрыя. Таму глядзець будзем з задавальненнем. Ну так. Гэта стратэгія працуе амаль што ўсюды, і я менавіта, кіруючыся гэтай думкай, раблю анімацыі. То бок вы маглі заўважыць, што пэўныя анімацыі, якія найбольш значныя, ну вось тыя анімацыі, што я раблю да Твіча, яны адкладзеныя на апошні момант, менавіта, каб яны былі зробленыя ў той момант, калі я ўжо буду да халеры дасведчаны. Ідзі ў сраку. Магчыма, яны дзесьці зверху? Так, у нас зараз 11 ранку. Нам трэба прыйсці ў пэўнае месца а 5. Не, здаецца, туды нельга залезці. Божухна, вы паглядзіце, якая прыгожанькая гульня. Ну гэта ж проста немагчыма. Вядома, у мяне не максімальныя налады, але нават на іх яна дуже прыемна выглядае. Без аніякіх рэйтрейсінгаў, без нічога. Проста добра зробленая гульня. І калі не памыляюся, гэтая гульня, яна зробленая з гэтага самага Божухна. З кікстартера, во. То бок яны зрабілі некалькі левелаў, потым людзі ім скінуліся, і вось усё астатняе было зроблена. Адразу бачна, што людзі, па-першае, цямілі, па-другое, гарэлі сваім праектам.
Да блин, а дзе яны? Куды яны збеглі-то? Ну. Шо? Записку покинуть? А, мне покинули записку? Божух, на это теперь знову туды бегчы. А, тут у церкві гэтай. Ну, зараз паглядзім. Мне тут ніндзя зрабіла пантаміму. Таму, магчыма, мы зараз знойдзем тое, што я не знайшоў. Так, дзе тут праход? Нябачна дарацца так. Нябачна, але дуже настойлівы. Так, я зноўку заблукаў на беразе, я не так добра арыентуюся. Так, зараз ось нам трэба ісці сюды, і тут мы заварочваем ось сюды. Гульню пра мыш электраманцёра? Не халеры сабе, а як называецца? Згодна ніндзі, дзесьці тут мусіць быць нататка, якую нам пакінулі нашыя знаёмыя мышы. Але я тут нічога не бачу. Spirit and the Mouse. Дарэчы, здаецца, я таксама забраў. Але я нешта не сцяміў, што гэта штосьці пра электраманцёра. Там нават ад назвы, калі адштурхвацца, то гэта штосьці высокадухоўнае. Ну гэта таму, што даспехі. Зараз мы перапранемся, і вам будзе больш прыемна ў вушы. Оп. Все, мы выглядаем як чорт. Все. Не брэнькае. Цяпер мы выглядаем піпец як міленька. Гэта строй чырвонага рэйнджера. Ну так, сюжэты ў лонгдарку цікавыя. Дарэчы, я збіраюся сабе набыць лонгдарк, але не сюжэты. Мяне больш цікавіць менавіта выжывач. Таму я ось эту самую сэндбокс сабе набуду і буду ім чыліць. Але ніндзя, ты мне нахлусіла? Дзе тут што? Нічога тут няма. Ну, нічога няма. Утульненька, вядома, але нічога не бачу. Ні проста напісанага, ні якога-небудзь актыўнага. Тамака? Зараз паглядзім.
Червоний рейнджер. Гоу-гоу, миша рейнджер. Так. Десь я зноўку заблукаў. Галоўнае не ўпіліцца ў калючыя кусты. Таму што яны робяць боляча. Так, там бераг, дзесьці тутака мусіць быць. Во, во. Вітанкі, тут нататку неяк не пакідалі? Шо кажаш? Ідзі ты ў сраку сам. Тут пусто. Тут можна паспаць. Але зноў ж такі, аніякіх нататак. Яго няма чым падпаліць. Я выпадкова запуліў апошнюю шышку у сцяну. Вітанкі. Дык я ж не жартаваў, калі я ў назве стрыму пісаў, што гэта хорар. Таму што, гэта ж піпец. Яна яшчэ выскоквае з гэткім гукам, што калі не ведае, што ён тут ёсць, на мінулых стрымах я пужаўся. Асабліва, калі ў катакомбах у цемры яны выскоквалі, а ў катакомбах яшчэ і рэх аб'е гучна па вушах. А ў мяне яшчэ і вушы, паглядзіце, якія велічэзныя. Таму гэта быў літаральна хорар, літаральна скрымер. Няма. Так, трэба захавацца. Не, у хрушчоў не гэткія это самае жвалы. Ты паглядзі. Само яно выглядае падобна, але ўсё ж такі ўзброены трошкі інакш. Сківіцы занадта магутныя. Алло? Так. А якой гадзіне? Так, у нас яшчэ ёсць 3 гадзіны, каб пашвэндацца тут і паспрабаваць знайсці гэтых малых жэўжыкаў. Магчыма, яны прыйдуць, але прыйдуць уначы. Магчыма, яны ўжо не прыйдуць, таму што ўжо збеглі. Мы ім аддалі пропускі? Чакайце. Карты, жукі, компас, свістулька, труба, каўпакі. Так, мы ім аддалі пропускі. Таму яны маглі проста збегчы ўжо. Тут таксама шалёная колькасць лору. Просто што ў мяне ось ёсць пэўныя хібы з ангельскім, і таму я вам яго не зачытваю. Лор, тут ёсць асобная ўкладка лор. І тут. Калі гэта проста перакінуць і зрабіць гэта як кніжкі, як было ў скрутках у Маравідзе з карымі, то атрымліваецца тут тая ж самая колькасць тэксту. Вы паглядзіце. Вось гэта геаграфія мясцовая лакацыі. І прычым гэта ўсё ж такі маленькі адкрыты сусвет. Таму што зроблены аматарамі з кікстартера, а не бесідкай. Але ось па якасці я б сказаў, што яно на ўзроўні Маравінда, то бок значна лепш і Аблівіна, і Скайрыма. Вожухна як прыгоженька.
А, іх яшчэ можна будзе сустрэць? Файна. Ну, нам у любым выпадку трэба чакаць. Таму што зараз у нас якая задача? Нам трэба дачакацца 5 гадзін і паглядзець, куды на гэтай выспе, на гэтай паўвыспе пакажа цень ад мачты карацей. І гэтае месца нам трэба будзе выбухнуць з дапамогай вось гэтай халеры. Хе-хе-хе. Дарэчы, у нас ёсць што кідаць? Так, у нас ёсць палкі. Ну, карацей, кінулі нас. Гюсты і фаталі. Ну, што паробіш? Пейзажы, ну, они ў якім разе не хужэй за скайрымскія, а я б сказаў, нават лепш. І святло і гук зробленыя нашмат больш якасна, таму што ў нас гульня арыентаваная на стэлс. Праз гэта і вось яно больш прапрацаванае, больш сур'ёзна зробленае. А скруткі гэта ўсё ж такі рэч пра звычайную баёўку. Так, а тут ёсць дзе захавацца? Я проста пакуль што не бачу, што тут адбываецца, калі мы трапляем у ваду. Сачу, дзе там у нас час? Ось. Яшчэ 1,5 гадзінкі. Ну добра, тады не пабяжым. Каб не гэта самае. Святло тут да таго якасна зробленае, што сонца перасоўваецца не скокамі, як гэта часта бывае ў адкрытых сусветах, а яно павольна рухаецца. То бок, калі мы зараз будзем сачыць за ценем, і мы будзем бачыць, што ён будзе паўзці. Вось цень. Што нам трэба ад мачты. Ён будзе паўзці кудысьці сюды. Во, бачыце, ён паўзе. Таму што сонца рухаецца. Бачите, паузе. Яшчэ 50 хвілін. І нам трэба цень не ад кончыка, а вось ад вароньяга гнязда. Вось гэта вось вялікая блямба. 44 хвіліны. Глядзім, куды яно запаўзе. То бок мало таго, што это эстэтычна прыемна, таму што ў некаторых гульнях яно скокам перасоўваецца, гэта непрыемна. А тут яно мало таго, што ось выглядае шыкоўна, дык яшчэ і выкарыстоўваецца для пэўных мэт. То бок у нас літаральна квест. Паглядзець, куды дапаўзе цень, і там зрабіць бубух. Вось гэта ён, так? Так, я трошки не зразумеў. Куды яно папаўзло?
Карацей, дзесьці ось тутака трэба выбухнуць. Вось наш цень. Ось сюди треба будзе запаліць. Ну, ось тутака, карацей. Ці ось тутака, ці трэба вышэй залезці, але я не ўпэўнены, што туды можна залезці. І туды мы з выбухоўкай дакладна не залезем. Таму будзем выбухаць ось тутака. Ну вы паглядзіце на гэты цень. Хе-хе-хе, кайфы. Спачатку трэба захавацца. Ось зараз дакладна трэба захавацца, таму што мы зараз будзем займацца сапёрнай працай. Мы будзем швэндацца туды-сюды з выбухоўкай. Ну і на той выпадак, калі мы ўсё ж такі няслушна зразумелі месца, куды трэба скочыць. Захаваліся. Оп. Божухна, якая прыгажосць. Не, ну вы паглядзіце, а? Так, зараз будзем займацца небяспечнай справай. Таму што цягнуць выбухоўку тут даволі складана, бо яна кожны момант, калі мы яе кудысьці цягнем, робіцца ўсё больш і больш нестабільнай. Блин. Осторожно. Амаль что все. Так, паспрабуем з гэтага боку. Вось гэтае бервяно не халер незручнае. Так, не трэба біць, схавай палку. Разварочваемся і ідзем у гэты бок. Абыходзім бервяно з гэтага боку. Амаль што на максімальна далёкай адлегласці, то бок ужо на самым кончыку. Так. І гэта таксама неслушнае месца. Паспрабуем сюды пульнуць. Мабыць, я штосьці не зразумеў, так. Вось гэтак і выглядаюць сапёрныя працы.
Дарэчы, вы заўважылі, што музыка цалкам сціхла. Ну ты сур'ёзна, это апошняя палка. О! Апошняя палка. Вось гэта цуд. Так. Мы знайшлі скарб, але да нас падкралася са спіны бабуля Рэзія. А я нагадаю, што гэтая мілая бабулечка, якая працавала на кухні, насамрэч галоўная мясцовая кантрабандыстка. Так, і што ты тут робіш? Забірай сваё, кажа. І якім чынам гэта тваё? Яна кажа нам адысці ад куфара. Таму? Ну, у яе ёсць кухонны ножык. Вы паглядзіце на гэтую бабцю. Так. Карацей, гэта скарб мясцовага капітана, таго самага капітана пірацкага, у якога мы пераапраналіся, калі размаўлялі з жабапіратам. Яны яго шукалі. Яны ў сэнсе ты і Фауст? Не, не Фауст. А хто твой гэты самы? Джейлер? Карацей, той джейлер, якога мы знайшлі мёртвым, гэта быў яе паўруснік, і, відаць, яны яго забілі. І ў гэтым абвінавацілі Сіласа, дарэчы. І, дарэчы, яны былі каханкамі. Карацей, тут ёсць міжвідавыя зносіны, так бы мовіць. Таму што бабуля Рэзія відавочна мыш, а джейлер быў пацуком. Ракавая бабця, ну, літаральна. Так. І, карацей, бабця хоча забраць скарбы. Ты забіла джейлера? Відаць, там больш складаная схема. Карацей, скарб забірай, нам галоўная мапа, галоўнае знайсці шлях. Нам трэба вось шлях да Пераклеева. Гэта тое месца, дзе згубілася наша жонка. А яна яшчэ здзекуецца. Мы жонку шукаем. Усю гэтую гульню, нават калі мы швэндаліся, ну, нібыта зусім па-піраманскі рабілі ўсялякую лухту, увесь гэты час мы шукалі жонку. Не трэба здзеквацца. Як ты задазнался? Ну так само от Керальда. Жаба-пірат. Размаўляю во сне. Так. Так, Керальд нам казаў, што да яго прыходзіла яшчэ іншая мыш, і відавочна гэта была Рэзія.
І що зараз буде? Карацей, у куфары, відаць, засталася рэштка вось тых мінулых эпох. Так, адбываецца хорар. Карацей, у іх тут было штосьці накшталт ядернай зброі, завецца зялёнае полымя. І вось у гэтым куфары яно было. І бабуля Рэзія, відаць, ні халеры сабе. О-о-о! Шо гэта? Шо адбываецца? Я капец! А шо рабіць-то? О! Хух! Карацей, до нас завітаў наша знаёмая, наш прывід Дуинлан. Будем спадзявацца, зараз яна нас выратуе. Пані, тут мёртвыя паднялись. Што будзем рабіць? Так. Зеленое полымя обудзілася. Що трэба рабіць? Аднойчы запаліўшы яго, і нельга згасіць. Адзін ты нічога не зробіш. І трэба збіраць камрадаў. Толькі жывыя могуць табе дапамагчы. То бок зараз нам трэба просто збегчы адсюль. Ай-яй-яй-яй-яй. Капец, що тут робиться? Шо 5 хвилиночек? Все добро, все, мы збегли оттуль. Яно там яшчэ... А, глядзіце. Воу-воу-воу. Яно і тут. А, дарэчы ж, нябожчыкі, яны ж раскіданыя тут па ўсім беразе. Божухна. Шо робіцца? У нас, дарэчы, няма ніякай этой самай стаміны. Ой-ой-ой, зялёнае полымя на нас уплывае нядобра. Шо яшчэ 5 хвіліначак? Мы збеглі. Якія 5 хвіліначак? Мы жывыя. Амаль што. Яно мало таго, што паддымала нябожчыкаў, так яшчэ неяк уздзейнічала на нас, то бок. Там нейкае шосьці чырвонае пёрла з нас. Так. А дзе мы? Ля, хоррор папёр. Ага. Так, дзесьці тут мусіць быць ліфт. Во. Кайфово. Все больше и больше хоррору наваливаете. Так, лифт. Так. Цяпер паглядзім, што нам трэба зрабіць-то, божачкі.
назбіраць дапамогу супраць зялёнага полымя. Хорар абудзіўся. Крычы на дапамогу, карацей. Так, это не ў той бок. Ага. Хух. Ну так, не только наша проблема. В этом сенсе. Окей, сцяміў. Не, полымя дакладна абудзілася. Добра так сур'ёзна абудзілася. І хутчэй за ўсё, калі, ну, сэнс у тым, што хутчэй за ўсё, калі яго аніяк не гэта самае не прыспыніць, то яно пашырыцца не толькі на бераг. Мёртвыя пойдуць у горад. Так. Мёртвыя пойдуць у горад, але нам зараз трэба паглядзець, ці сабралі мёд пчолы. Не, здаецца, не пазбіралі. Захаваемся. Пераапранемся. Зараз зноўку будзе дрэнькаць. Рыхтуйцеся. Мы здабылі, дарэчы, нейкі ключык. Гэта ключык ад вось гэтага. Тут мы што? Компас. Всё на месцы. Ну, вядома. Спачатку паесці, потым усё астатняе. Камандар спіць? Божухна, там зараз сіласа вешаюць. Я і забыўся. Алло, спыніцеся, халера. Сэнсе, сілас, я думаў, ты збег. Чаму ты не збег? Алло, камандар. Камандар, у мяне для вас навіны. Я яму даў ключ, я спадзяваўся, што ён збег, таму што ён знік. Але, відаць, ён вярнуўся. Карацей, хлопцы, вы не поверыце. Там мёртвыя абудзіліся. Ну, я не наклюкаўся. Так. Цяпер яны дазналіся, што мы ж. Ой. Так, што будзем рабіць? Давайте дапаможам адно аднаму. Я думаю, мы сябры. Ну так, яны дакладна лохі. Ну так, твоё бухло, дарэчы, мы сцягнулі, это факт. І так, бутэлькі ў галаву мы ім шпулялі. Але там небяспека. Опа, а што гэта? Каваль прыйшоў. Можна заўважыць пэўныя нюансы, якія дазваляюць пазнаць каваля. Що ти нарабіў, дурны мыш? Ну, що нарабіў, то і нарабіў.
А, вось зараз і каваль пацвердзіць, што там пачалося мяса. Ну так, так, пры насоўкі таксама было. Ну я не ведаў, што так атрымаецца. Тым больш там была бабця. Гэта яна адчыніла. Шо? Карацей, выявілася, што наш каваль гэта не просто каваль Рола, гэта той самы капітан Отто Павертекер, у якога мы пераапраналіся, калі дурылі галаву жабапірату. Ні халеры сабе. Вось чаму я швэндаўся па берагу заўжды. Не, спадар камандар, зяронае полымя гэта не міф. І мёртвыя падняліся. Ага, нам трэба разбіць крышталь, каб гэта ўсё спыніць. Так. Долучайтеся, камандар. Але ж понеслася. Так. Нам трэба вяртацца на бераг. Божухна. Як іх усіх тут паваліла. Дарэчы, мы ж ўсё яшчэ ў даспехах, то бок на нас не рэагуюць. Адкуль у цябе? Не зразумеў. Непарадак. Мёртвыя мёртвымі, але вось насоўку трэба скрасці. Так, карацей, нам трэба вяртацца. Так. Окей. Дарэчы, мы так і не сустрэлі гэтых малых жэўжыкаў. І нам не далі паразмаўляць з Сіласам, каб можна было яму здаць квест. Будзе далей? О, файна. Так. Вяртаемся на бераг змагацца з мёртвымі. Вось чаго-чаго, а піратаў замбёў я тут не чакаў. Шо? Так, вось тут мы звычайна сустракалі Сіласа. Так, наша задача, як я зразумеў, разбіць крышталь. Але як мы гэта будзем рабіць, я, шчыра кажучы, не ведаю. Абавязкова трэба зараз знайсці бочку, каб захавацца. Воу-воу-воу. Неяк завысока.
Дзесьці тут была бочка. А, і мы, дарэчы, мы зараз прэмся да мёртвых уначы, таму хутчэй за ўсё тут будзе да халеры прыгоженька. Таму што яны вось палаюць зялёным. А, во, знайшоў. Захоўваемся. І ідзем шукаць прыгоды. Во. Ой. Не патрапіў. Яны выцягваюць з нас жыццёвую сілу, таму што ў нас, калі мы побач з імі, не аднаўляецца стаміна. Божухна. Каточак сёння хутчэй за ўсё адсыпаецца, таму што ён ж учора гэты самы сутачны марафон зрабіў. Штосьці нам падказвае, што там мы ўжо не вернемся обратно. Ну, пайшлі. Так, нам зараз трэба будзе таскаць халера выбухоўку. Так, 23 з паловай. Капец, а як тут яго цягаць-то, божушна? Вы шо? Шо вось гэта такое? Як мне цягнуць брызант у гэткай сітуацыі-то? Я нават не памятаю, дзе ён. Дзе выбухоўка? Ён там уже ляжыць. А мне няма чым кідацца. Алло. Так. Так мы ўжо не паспеем. Я пакуль швэндаўся. Час амаль скончыўся. Капец, що робити-то? Карацей, нам треба знайсці палки. Я трошки не зразумеў. Яго трэба просто падташчыць, і ён сам выбухне, ці яго трэба менавіта пабіць, каб ён выбухнуў, ну як заўжды было. Фух, ну гэта сапраўды прышпільная фінальная бітва атрымліваецца. Не, ну калі выбухнуць трэба, то дакладна трэба загружацца і ісці обратно, набраць палак. О, нармалёва. Дзе у нас ёсць палки? Здаецца, на кухні былі. На кухні дакладна былі.
І бутэлек там, здаецца, таксама можна ўзяць. Дома? У нас ёсць палкі ў дома. Палкі ў дома. Вось. Палка, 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 палка. Максимум. Зараз яшчэ пашукаем бутэлек. Оп, бутэлька. Не даеў. Мы яму прынеслі, а ён халера не даеў. Так, гэта туалет. Все, больше бутылек нема. Окей, теперь можно ісці. Вось тут мы захаваемся. Не тут. Все ж таки там захаваемся, каб было бліжэй. Хух. Не, ну клёво, клёво. Гэткая фінальная бітва мне аж падабаецца. Таму што яна моцна завязаная на лоры. Таму што тут у нас усялякія вось гэта павароты. Дужа прыемна адчуваецца. Але ўсё адно, хутчэй за ўсё, зараз некалькі разоў памрэм. Хе-хе. Бабуля померла сама, а больше у нас таких аж ворогаў не той, каб і ёсць. Ой, где? Где бочечка? Во. Ну. Не, камандар, ён нават не той, каб дрэнны, ён просто дурненькі такі. Да халеры арыстакратычны. Але музыку паважае, гэта добра. Так, мы зараз абыйдзем гэтых жэўжыкаў, каб яны нам... А, не перашкаджалі. Капец. Так. Давай, бухай их по голове. Добро. Не зашапите меня, коли ласка. Иди от меня. Чакаем на Сіласа, чакаем, ён мусіць нам дапамагчы.
А, вось і Сілас. Сілас, дапамагай. Ля месіва адбываецца. Нам трэба добра пашвэндыцца з гэтай бутэлькай, каб яна потым выбухнула з адной палкі. Божух, наколькі іх тутака. Ля, не поспеваем. Не зачапила. Ну так, так. Капец, гэта іхняя да халеры зброя масавага знішчэння. Спрабуем яшчэ раз, трэба асцярожней працаваць з выбухоўкай. Цікава, а як можна яе бэйкнуць аб зямлю, напрыклад, каб падвысіць яе нестабільнасць, каб яна выбухала з адной палкі? А, ці можна іх сабраць усё ў одно месца і выбухнуць усе разам? Няма ў мяне шышак. Я паспрабую сабраць усе адразу 3 штукі і выбухнуць адным разам. Капец, што робіцца. Махай молотком. Добре, добре. А, у гэтай вежы, ну можа быць. Так, там заставаліся яшчэ. Ні халеры сабе, гэта што было? Так, ну мы зноўку не паспелі. Яго трэба тройчы бубухнуць. Ты, халера. Магчыма, ўсё ж таки трэба будзе забегчы і за шышкамі таксама. Таму што занадта эпік, занадта моцна. Так, так, сила стутака.
Ты ошалел. Броните меня. Боже, наколькі их тут така. Силас. Силас, иди сюда. Ну, кинь. Так, ну а апошнюю нам няма чым выбухнуть. А, бутылька. Так, у нас осталась апошняя бутылька. Якую я фактично випадково схопив. Не чапайте меня, не чапайте меня! Да как тебя волки съели? Божух, на ней не поспеем. Мы занадто повольные. Куда ты побег? Ратуй, ратуй меня. И ты меня ратуй. Ни холеры не бачно. Еще трошечки. Давай. А, бервяно, холера, знову яно. Вось столькі не хапіла, гэтае бервяно зноўку мяне падставіла. Тое ж самае бервяно. Так. Холера. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Калі зноўку не атрымаецца, то спачатку трошки адпачнем, зазірнем за шишками. Капец, якая тут масакра адбываецца. Не, абсолютно не иронично. Финал просто прикольный, у сенсе лору, вядома, ну, не у сенсе механики. Бороните меня! Боже, наколькі их тут така. Обороняй меня! Есть! Есть! Чакаем Силаса, Силас прызе. Не ссы. Силас молодчинка. Рубайте, рубайте их.
Ёсць. Яшчэ одна бутэлька. Ідзіце сюды. Божух, наколькі іх тут такая? Ратуйце мяне, ратуйце. Ратуйце. Вось гэтага забіце хто-небудзь. Забіце яго! І яго! І там яшчэ адзін. А, яшчэ адзін лезе, божухна. Давайте, давайте, рубайте. А! Зарубите яго, калі ласка. Yes! Фу! Гэта было напружана. Все. О, глядзіце, хто прыпёрся. Яны побачылі бойку і прыпёрліся карацей. Яны ніколі не бягуць ад бойкі, але прыходзяць пад самы яе канец. Карацей, капітан гэта спецыяльна схаваў, але мы знайшлі. Мы занадта мучэпістыя. Отто намагаўся нас пасварыць, але мы занадта малайчынкі. Так. Ну так, а што далей? Ага, то бок крышталь гэта не крыніца полымя, а канал. І гэта яшчэ не канец. Так, о. Так. Ну що ж, мужики? Давайте вам сдавать квесты. Тримай свистульку. Так. Яшчэ карточки. О, нам погадали и выявилось, что наша жонка живая. Ну, але яна живая. Ніхалі не зразумела, але живая. И компас. И мы атрымалі ачывачку. Густа и фаталик completed. Яны сцягнулі наши гэта самае флорыны. Ну а ніякага сумлення ў малых жэўжыкаў. Ну, як так можна? І свістульку аддалі. Ну окей. З гэтымі паразмаўлялі. Сілас. Пачакай, мы все драматычныя размовы, гэта добра.
Спачатку трэба здаць квесты. Ну, що ти будеш робити тепер? Ну, мы шмат чаго не ведалі аб нашай жонцы. Тут можна заўважыць, што персонажы прапрацаваныя дуже добра, таму ва ўсіх ёсць нейкія шкілеты ў нейкіх шафах. Просто да халеры. Мы до холеры смелый мыс. Мы мыс пиломан. Зеленое полымя вернулось. Ух, капец. Як я і казав, після того, як скончим, я пойду на Вікіпедію, почитаю лор особно, тому що тут до холери всього цікавого. Сорока ніколи не хлусіць, таму жонку мы дакладна знойдзем. Ого! Даў нам аднаго з жукоў. Ну, відаць, каб можна было ну, фактычна размаўляць, таму што гэта не проста жукі, гэта вось як у нас ёсць паштовыя галубы, вось так у іх жукі гэтыя. Яму ўсё яшчэ сорамна за нашага сына. Ага, і мы нарэшце знайшлі шлях да Перыклейва. Файна. Што ты нам скажаш, стары пірат? Ага, то бок гэта ён забіў таго самага Джейлера. Жорстка. Ты б забіў мяне, каб захаваць сакрэт? Магчыма, кажа. Ну, вядома, забіў, бо вы паглядзіце на яго. Стары пірат. А што за жаба-піратам? Ну, з улікам таго, што жаба-пірат гэта той, хто распавёў і нам, і бабулі Рэйзі аб тым, дзе знаходзіцца куфарчык са скарбам. Відавочна, пан Отто не дуже добра да яго ставіцца цяпер. Так, зеленое полымя, зеленое полымя. Ну, гэта... А, ён просіць на гэты самы шляпу. Ага, і павязка на вока, гэта быў толькі фэшн. О, глядзіце, які адразу. Ой, вы паглядзіце, пірат да халеры. Хворы пацук так там і ляжыць. Пакуль ён там дрых, алканавт, тут столькі ўсяго адбылося.
Так, і Двінлан. Божух, на якої, яка спужена писа. Все треба вернуть. Так, так, мы плывем у нейкі таемны прыхованы захованы востраў, нейкую пысу, аб якой ведаюць толькі легенды, у пошуках нашай жонкі. Але вось тутака у гэтым месцы наша гісторыя скончваецца. Ой, глядзіце. Яшчэ нейкі ролик. Міні-нізі з агурком. Ну, калі яна пажадае, то можа і вылезе мне ў вэбку. Але ось меру мы, відаць, не пабачым. Ну, фактычна можна сказаць, што гэта скончылі на кліфхенгеры. То бок, фактычна скончылі на самым цікавым. Ну, відаць, трэба будзе пасля гульні зноў ж такі пайсці і пагугліць, як там справы з наступнай часткай, таму што відавочна, што наступная частка мусіць быць. Калі гульня акупілася, то яна дакладна будзе. Водгукі ў стыме там суперпазітыўная, я ўпэўнены. Але трэба будзе паглядзець, усё дакладна пераправерыць. Ну, можа быць. Гэта залежыць ад таго, колькі збярэцца на кікстартэры грошыкаў, ці пацягнуць распрацоўшчыкі. Таму што вось тут быў пералік бэкераў, то бок тых людзей, якія заданацілі. І іх не той, каб быў шмат. Вось. Зараз будзем глядзець на іх спіс. Цікава. Ну так бачиш, там аж третя частка вийшла з агучкою. Ну, людям дакладна спадабалася і грошкі занеслі. Таксама шмат хто. З улікам таго, што гэта ні халеры не суперкампаніяй зроблена, ні халеры не Bethesda з бясконцымі рэсурсамі, гэта сапраўды піпец якая моцная гульня. Все файненько, все подогнано одно под одно, все прапрацавана. Выглядае цудоўна, зроблена цудоўна. Во, аж змусілі арэгану яй набыць. Ну, яно дакладна таго варта. Тым больш, што на зніжцы яно хутчэй за ўсё там нейкую дробязь зараз каштуе.
Не, стрым чакаць не варта, але з арэгана і мы будзем гулькацца ў Don't Starve Together. Вось гэта будзе файненька. Не, у Don't Starve Together мы дакладна будзем гуляць. Магчыма, з ніндзей. Магчыма, яшчэ вось пераканаем арэгану прыняць у гэтым удзел. Магчыма, яшчэ хтосьці далучыцца. Ну, што найменш, гэта будзем мы з Ральфам. Таму што я планую яе пастрыміць, Ральф яе плануе пастрыміць, таму што найменш 2 чалавекі дакладна будзе каопіцца. Не ўпэўнены, што мы шмат часу ў ёй згубім, але ну што найменш адзін стрым дакладна будзе. Музыка тут файная. А пачакайце, гэта пералік па алфавіту? Божухна. Ну, калі так, то там бейкераў просто піпец колькі. Таму што гэта было толькі А, зараз пайшло Б. Жосць. Не будзем глядзець далей гэта і ўсё. Ну так. Не, ну пройдзецца. Всё ж такі Беляш не пазіцыянуе сябе як суперрэгулярную стрымерку. Дачакаемся і паглядзім, таму што яно агулам таго варта. Так. О, вярнуліся сюды, каб можна было прыгоженька скончыць стрым. Ну так, я бачыў, што там да халеры працяглы стрым быў. Я пакуль што да такого не звык. Пакуль што у мяне вось 2-3 гадзіны карацей. Але я вось збіраюся пакрысе пераходзіць. У мяне звычайна 2 гадзіны. Будзем пераходзіць на 3. А потым, калі яно ўладкуецца, то будзем пераходзіць з 3 до 4. Там паглядзім, як яно пойдзе. Але на сёння ўсё. Гэтую гульню мы прайшлі цалкам. І гэта было цудоўна, шыкоўна. На ўсе свае грошы. Просто шыкарняк. А зараз мы пойдзем глядзець, хто стрыміць яшчэ, да каго можна пайсці рэйдам. І я магу трошки праанансаваць, а дарэчы, нікога зараз няма. Добра, наша рэгана. Я магу праанансаваць, што ў нас будзе наступным. Ну так. Я вось заўважыў, што нікога. Дзіўна гэта адчуваць. Ну просто таму, што каточак ён адсыпаецца. Дайце яму паспаць. Ён у нас марафонец усё ж такі. Дык вось. Я яшчэ ў мінулым годзе абяцаў, што будуць зімовыя хорары, але да іх у нас справа не дайшла, таму што мы вырашылі пагуляцца ў мыша, дапрасці яго. Але зімовыя хорары дакладна будуць. І гэта будзе Пенумбра. Снега няма, і гэта таксама ўлічана, таму што ў гэтыя хорары яны адбываюцца дзесьці ў Антарктыцы, але яны адбываюцца на закінутай навуковай станцыі. То бок унутры станцыі, ну, дзе таксама снега няма. Карацей, гэта будзе няблага. Я ўпэўнен, будзе дужа добра. А потым, вядома, яшчэ і ў Магі таксама пагуляемся. Всё будзе. Але спачатку нам трэба
даць нейкую павагу сезону і пагуляцца у зімовае. Ты давай зараз. Не, шаноўная, я намагаюся наладзіць свой рэжым сну, таму што вось як і каточак у мяне ёсць нейкія трошкі праблемы з гэтым. Таму я зараз буду з усіх сіл намагацца класціся спаць. Сустрэнемся ўжо заўтра. Рэйдзіць няма куды, таму проста скончым стрым. Ёсць зімовая частка. Ого. Тады у гэтым выпадку мы Алісу будзем стрыміць адразу пасля пенумбры. То бок дзесьці ў лютым. Да якогось левого чувака зарэдзімся. Ну, кіньце спасылачку на кагосьці. Ці можа пачакайце, я зараз тыркну прапановы. Ёсць тут хто-небудзь невялічкі з арт. Ой, нейкая пані. Давайте пошукаем арт. Вке. Я кажу арт. Ну, відаць, яно неяк не так шукае. Шось цябе панесла. Ну, вось у чалавека 2000 вьюераў. Там няма сэнсу завітваць. А ось тут такая нейкі джапаніс, усяго толькі 44 чалавекі. Ну, давайте завалімся. Чаму не? Малюецца штосьці прыгожанькае анімешнае. Так. Трошки пахуліганім. Таму што святы, чаму бы і не. Так. Японія. Ну, вось мы зараз ляцім у Японію. Велічэзны дзякуй за тое, што прайшлі са мной гэтую гульню. Зараз будзем адпачываць, глядзець на нешта японскае і дагрызаць салаты. Всё, паляцелі. Дабранач і да заўтра.